Падзеі і трагедыі мінулай вайны жывуць і ў сэрцы маёй сённяшняй суразмоўцы, пісьменніцы і драматурга Ксеніі Шталянковай. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Ксеня, прыемна вас бачыць, даўно хацеў з вамі пазнаёміцца. А вось я хацеў бы пачаць размову з таго, што зусім нядаўна я прачытаў ваша апавяданне ў маладосці «Экстэрмінацыя». Ну, па-першае, давайце растлумачым, што такое «Экстэрмінацыя». Што тычыцца «Экстэрмінацыі» гэтага тэкста, то так сталася, што перад ім я напісала яшчэ адзін тэкст, які называецца «Мемориум мисс Кларк». Гэта п'еса, якая сёння ідзе як спектакль у маладзёжным тэатры ў Мінску пад назвай «Тут была Клара». І я зацікавілася тэмы Халакосту яшчэ 4 гады таму, і прыйшла я да гэтай тэмы такімі складанымі шляхамі, таму што мне было вельмі цікава паразважаць над праблемай памяці, над праблемай захавання такой гістарычнай і гарадской памяці ў межах Мінску. І напісаўся вось гэты першы тэкст, а потым адзін мой калега, які займаецца захаваннем беларускай архітэктурнай спадчыны і канкрэтна захаваннем сінагог, ён даведаўся пра гэты тэкст, і яму прыйшла да галавы такая думка пасупрацоўнічаць, і ён прапанаваў мне напісаць тэкст, які быў бы прысвечаны ўжо канкрэтна спадчынам сінагог. І я абрала лакацыю, гэта была вялікая харальная сінагога ў Гародні, і мне было прапанавана напісаць, ну, такую гісторыю недзе на мяжы гістарычнага, дакументальнага і мастацкага. І вось стаўся гэты тэкст, які быў напісаны для аўдыёвізуальнай інсталяцыі, якая мелася быць паказаная менавіта ў прасторы гэтай сінагогі, але на дадзены момант пакуль яшчэ гэта не атрымалася, але спадзяюся, што калі-небудзь, канешне, гэта ўсё ж такі адбудзецца. І датычна такой назвы, мне было вельмі складана пісаць пра гэтую сінагогу. Мне было вельмі складана зачапіцца за нейкую жывую дэталь, таму што вялікая харальная сінагога ў Гародні — гэта бадай што адзіная з такіх буйных сінагог, якая захавалася ў Беларусі. І ёсць пэўныя гістарычныя факты, якія звязаныя з яе існаваннем, але яна ў пэўны момант была пазбаўлена чалавечага жыцця, чалавечай прысутнасці, і было складана знайсці такі ўваход у прастору, таму што і сама прастора мяне не прымала як наведніцу. І я вырашыла пісаць пра вось такі досвід складанай сустрэчы з прасторай. І з-за таго, што не атрымлівалася ніяк знайсці вось такое рухавае, жывое, я падумала, што напэўна будзе лагічным адштурхоўвацца ад таго, што некалі ў гэтай сінагозе адбылася страшная трагедыя. Я вырашыла падысці да гэтай гісторыі як да такой гісторыі разбурэнняў, гісторыі пажараў, і у выніку я пабачыла гэтую кропку Халакосту як такі галоўны пажар, які адбыўся ў гэтай прасторы. І у той час я чытала кнігу даследчыка Жана Бадрыяра, і ён якраз, разважаючы пра сімвалічны абмен, якраз уводзіць гэта паняцце экстэрмінацыі як не проста знішчэння, а такога страшнага пазбаўлення права на канец. І я падумала пра тое, што сапраўды гэта тое, што адбылося ў гэтай прасторы, гэта тое, што, напэўна, так вось ёмістам можа характарызаваць гэтую гісторыю такой балючай прасторы сінагогі. Як вот вас закранула гэтая тэма, і ці ёсць, можа быць, у вашай радні, у вашых блізкіх нехта, хто пастрадаў, хто пацерпеў ад Халакосту? Ну, можна так сказаць, таму што мая прабабуля Клара, дарэчы, якая сталася такім чалавекам, які, напэўна, натхніў
на той, каб напісаць папярэднюю п'есу, яна была сярод вязняў Аўшвіца, і яна не была габрэйкай, але так сталася, што яе забралі, і яна сапраўды вельмі складаны шлях прайшла. Я ніколі з ёй не была знаёмая, і яна існуе для мяне толькі ў расповедах маіх блізкіх, і я, на жаль, ніколі не размаўляла з ёй асабіста, але наколькі я ведаю, яна не вельмі любіла размаўляць пра вось гэты перыяд у жыцці. І калі я думала пра гэта, я злавіла сябе на думцы, што я нават не ўяўляю, як гэта. І калі я стала цікавіцца тым, як увогуле фармуецца гісторыя вязняў, якія прайшлі праз халакост, як увогуле можна скласці нейкае разуменне таго, што гэта было, я кожны раз думала пра тое, што мне не проста страшна пра гэта думаць, а я знаходжуся ў нейкім жудасным адчаі, калі я проста намагаюся падумаць пра гэта. Быў такі момант, калі я глядзела фільм, які быў прысвечаны мінскаму гета, і ён не так даўно быў прэзентаваны, мне падаецца, у 21-м годзе. І ён прысвечаны тым дзецям, якія перажылі халакост, дзякуючы таму, што іх схавалі ў падмурку аднаго з дамоў. І там быў такі момант, калі расказваецца пра тое, што яны мусілі ляжаць увесь час, і яны аднойчы мусілі некага пахаваць, хтосьці загінуў. І самы страшны момант быў не ў тым, што яны ляжалі, баяліся, не маглі выйсці, і там былі страшныя рэчы адбываліся, але самае страшнае было, калі яны прабілі грунтовыя воды, і яны пачалі падтапляцца, і гэтая пагроза таго, што з-за таго, што яны хацелі пахаваць аднаго чалавека, яны могуць загінуць усе разам, гэта было самае страшнае. І, напэўна, той момант, калі я гэта зразумела, калі я гэта пра гэта даведалася, ён быў з аднаго боку такі шакавальны, але з іншага боку я зразумела, што калі там у мяне ёсць нейкія праблемы, я лічу, што ў мяне там нешта складана, гэта нішто ў параўнанні з тым, што перажылі тыя людзі. Ну, вы скажыце, дарэчы, ваша п'еса, якая ідзе зараз у маладзёжным тэатры, якая гісторыя яе стварэння і як яна вот прыйшла на тэатральную сцэну? Напэўна, гэта такі тэкст, які вельмі доўга ішоў да сцэны. І увогуле, калі я пераключылася ў драматургію, я не чакала, што будзе не так, як з кнігамі. Кнігу напісаў, і калі-небудзь ты яе надрукуеш, калі ўсё будзе добра. А з п'есамі атрымліваецца так, што ты пішаш, і магчыма, ніколі не пабачыш гэта на сцэне, і гэта вельмі балюча, але гэта разам з тым стымул пісаць далей штосьці новае. І з гэтай п'есы так сталася, што вельмі складана было знайсці нарэшце назву для гэтага тэксты, таму што хацелася знайсці штосьці грунтоўнае, і назва не знаходзілася, і ў выніку я звярнулася да Тацыту, і у яго ёсць такі момант, калі ён кажа, што памяць пра Галу неўзабаве сыдзе ў небыццё. І там ёсць вось гэтая такая фраза «Memoria nomine Clara». Мне падалося, што раз галоўная гераіня Клара, і раз маю прабабулю клікалі Клара, я падумала, што гэта будзе добрым такім фрагментам для назвы. Але нягледзячы на тое, што гэта быў такі сур'ёзны і мастацкі, і інтэлектуальны для мяне высілак, я дагэтуль думаю, што, напэўна, на дадзены момант гэта найбольш такое сур'ёзнае маё ўласнае мастацкае выказванне. Гэты тэкст не быў вельмі лёгкі у тым плане, як ён ішоў да сцэны, і вось мне спатрэбілася 4 гады, каб усё ж такі пабачыць яго на сцэне, і гэта, у прынцыпе, адбылося дзякуючы іншаму майму тэксту «Экстэрмінацыя», таму што летась была чытка ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі, і на гэту чытку абсалютна выпадкова патрапіла рэжысёр Таццяна Аксёнкіна. І калі ўсё скончылася, яна да мяне падышла і нават не сказала, як яе завуць, хто яна такая, і пачала казаць, што вось яе вельмі ўразіў гэты тэкст «Экстэрмінацыя». І мы пазнаёміліся ўсё ж такі, абмяняліся нейкімі такімі прывітаннямі, і
Пасля я падумала, што магчыма Тацяне будзе цікава вось паглядзець і гэты тэкст таксама пра Клару. Сапраўды, Тацяна адгукнулася і, мне падаецца, увосень пачалася праца над гэтым тэкстам. Мы сустракаліся дзеля таго, каб паразмаўляць, якія моманты патрабуюць некага паглыблення. Я ведаю, што ўся каманда тэатра зрабіла вялікую даследчыцкую працу над тым спектаклем, таму што яны вельмі шмат перапрацавалі матэрыялу, яны наведвалі музеі, і гэта сапраўды бачна ў самім спектаклі. І я вельмі рада і ўдзячна такой магчымасці, што гэты спектакль таксама быў падтрыманы Саветам Рэспублікі і атрымалася ўжо аддаць яго гледачу. І з, мне падаецца, сакавіка. Так, з сакавіка ўжо гэты спектакль ідзе штомесяц у тэатры, і яго можна наведваць. І гэта такое, напэўна, сапраўднае шчасце, але такое складанае шчасце, таму што сапраўды гэты шлях ён займеў пэўны час. І нават у моманты, калі я думала, што, ну, магчыма, гэты тэкст так і застанецца проста файлам на маім камп'ютары, я ўсё ж такі так адчувала, што, ну, не, мне было вельмі шкада, каб ён ніколі не быў бы пастаўлены, і, на шчасце, гэта атрымалася. А вот як прыйшло жаданне менавіта п'есу пісаць? Ну, адразу скажу, што калі мне захацелася пісаць, я не ведала, што будзе так складана. То бок, я такі вялікі фанат драматургіі, і я памятаю, што яшчэ там, ну, з падлеткавага ўзросту мне вельмі падабалася чытаць п'есы. Усе нармальныя людзі ідуць у тэатр глядзяць п'есы ў фармаце спектакля. Мне вельмі падабалася чытаць. Мне вельмі падабалася праз гэтае чытанне ўяўляць, якім чынам можа існаваць вось гэты свет, які створаны аўтарам. І мне вельмі падабалася, што драматургія – гэта той жанр, калі чытач, глядач, ён вельмі актыўна ўключаецца ў працу над тэкстам. То бок, гэта не толькі тое, што напісана, але гэта таксама тое, што ты чытаеш і можаш уявіць сабе. І мне вельмі хацелася паспрабаваць. Я марыла пра гэта. Але, ну, ніяк не атрымлівалася, нешта не адбывалася. І ў пэўны момант я падумала, што не. Усё ж такі я паспрабавала папісаць і кароткую прозу, і раманы, і, ну, нейкі досвід ужо ёсць. Вельмі было цікава паспрабаваць нешта новае. І, у прынцыпе, у кожным маім тэксце мне вельмі важна найперш паспрабаваць нейкія новыя магчымасці ў пісьме. Я, зноў жа такі, шмат чытала, у мяне быў такі перыяд, калі я паглыблялася ў французскіх структуралістаў, постструктуралістаў, і ўся была ў тэксце, і ў механізмах, па якіх працуе гэты тэкст. І так сталася, што ў гэты момант да мяне вось так жыццё вывела магчымасць падацца ў лабараторыю, якая называецца «Адкрывачка» пры Цэнтры беларускай драматургіі. І маю заяўку абралі, і я напісала першую п'есу, і яна не была звязаная з халакостам альбо з нейкімі складанымі тэмамі. Гэта была камедыя пра пісьменнікаў, пра каханне, пра нейкія такія лёгкія рэчы. І я напісала гэтую камедыю, і адбылася чытка, якая была на малой сцэне РТБД. І я чакала таго, што, ну, напэўна, недзе на якой-небудзь працоўцы я гэты тэкст пастаўлю, ну, нешта будзе далей. Але гэта быў 2019 год, восень. Я думаю, ну, тут трошкі часу трэба неяк так агледзіцца. А потым пачынаецца каранавірус, тэатр пераходзіць у іншы рэжым працы, і я разумею, што, ну, ўсё, нічога не магчыма. А далей былі чыткі, былі конкурсы, і, напэўна, вось гэты тэкст «Экстэрмінацыя», які яшчэ не пастаўлены дзесьці як спектакль, ён займеў найбольш паспяховы такі шлях, таму што ён чытаўся і, як я ўжо казала, у нашым РТБД ў Мінску, ён чытаўся ў Санкт-Петербургу на фестывалі «Балтыйскі дом», ён чытаўся нават нядаўна у Азербайджане, у эксперыментальным тэатры «Кісларод». І гэта таксама вельмі такая цікавая была гісторыя, таму што я падалася на конкурс «Сыходная падзея» 21-е стагоддзе. І, у прынцыпе, я падалася і забыла, што, у прынцыпе, гэта было зроблена. І быццам бы за 10 хвілін до Новага года
мне пишуць адведы, што ты патрапіла ў шорт-ліст з экстэрмінацыі, такая, ды не, не можа быць, да вы што. І гэта праўда, гэта так. І мне падаецца, там ужо 2 студзеня мне пішуць з гэтага эксперыментальнага тэатру і кажуць, вось мы хочам у Баку паставіць вашую п'есу, давайте мы гэта зробім. Вось, і гэта было вельмі, вельмі дзіўна, вельмі цікава, вельмі прыемна. Я думаю, што ў вас усё будзе добра. І што вы напішаце яшчэ многа таго, што нам захочацца пачытаць, што нам захочацца ўбачыць на сцэне. І плёну вам, і поспехаў у гэтым. А я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцей была пісьменніца-драматург Ксенія Шталянкова. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.